Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, у нас у студыі лідар спіску каманда Латушкі і Рух за свабоду, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, вітаю вас. Ну і я удзячны, што вы адразу па вяртанні са сваёй вандроўкі, а я так разумею, яна была комплексная, не толькі поездка на одно нейкае мерапрыемства, а сумясцілі поездки ў розныя гарады, розныя краіны і на розныя вельмі важныя імпрэзы. Пачнем давайте с першай краіны, першага можа горада гэтай вашай поездки. Гэта Гаага, міжнародны крымінальны суд. Что там адбывалася і ці ввогуле как бы прадстаўлена Беларусь была упершыню на такім узроўні? Тут не пытанне прадстаўлення Беларусі, но калі мы кажам про Лукашенко, то упершыню фактычна на асамблеі міжнароднага суду гучала прозвішча Лукашэнкі. Мы арганізавалі адпаведны івент, мерапрыемства, гэта упершыню, дзякуючы таму, што было зроблена Літвой, папярэдняй працай нашай каманды дэмакратычных інстытутаў, што справа злачынства супрацьчалавечнасці супраць беларускага народа знаходіцца уже на разглядзе офіса прокурора міжнароднага крымінальнага суда у горадзе Гага. І мы робім гэта сістэмна, мэта накіравана крок бай крок, як кажуць. То есть мы маем мэту, мэта гэта ордер на арэшт Лукашэнку. Мы ведаем, якія алгарытмы трэба выкарыстоўваць, якія крокі трэба зрабіць дзеля таго, каб гэтай мэты дасягнуць. Адной з нашых мэтаў было правесці адмысловае мерапрыемства ў рамках асамблеі міжнароднага крымінальнага суда у горадзе Гага. Штогод праходзіць гэтая асамблея, у мінулым годзе ў Нью-Йорку. Магу сказаць, што ў мінулым годзе мы таксама былі на гэтай асамблеі, толькі што мы публічна аб гэтым не казалі, мы усталёўвалі кантакты, а вось зараз мы ўжо фактычна выступілі адным з арганізатараў, падтрымалі тое мерапрыемства, якое прайшло падчас асамблеі. Галоўная мэта ордер, але дзеля таго, каб гэта дасягнуць, нам трэба зрабіць два важных дзеяння. Першае дзеянне да звароту Літвы у офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда важна, каб далучылася як мага больш краін. І адвакатаванне гэтага з'яўляецца для нас, для нашай каманды прыярытэтам, і мы робім усе сустрэчы. Нават сёння усе якраз са сустрэчы з адным з заходніх амбасадараў, кожнага дня мы праводзім гэтыя сустрэчы, каб іншыя краіны юрыдычна падтрымалі зварот Літвы. Другая справа гэта звярнуць увагу праваабарончых міжнародных арганізацый на важнасць сітуацыі, якая ёсць у Беларусі, і матываваць іх, каб яны перадавалі доказы, сведчанні злачынстваў супраць беларусаў, супраць чалавечнасці, здзяйсняемых рэжымам Лукашэнкі. Ну, перадусім мы кажам пра час ад мая 2020 года, хаця разумеем, што злачынствы былі значна раней. Але гэты менавіта перыяд разглядаецца. Вось. І магу сказаць, гэта добрая навіна, што падчас гэтага мерапрыемства, напрыклад, прадстаўнік міжнароднай платформы адказнасці па Беларусі, якая працуе ў Данію, у якую входзяць розныя праваабарончыя арганізацыі, у тым ліку і беларускія праваабарончыя арганізацыі, публічна заявіла, што бліжэйшым часам яны перададуць стосы, вялікую частку тых доказаў, якія сабрала платформа аб канкрэтных злачынствах, здзейсненых у адносінах да беларусаў. Гэтыя ўсе матэрыялы трапяць на стол прокурора міжнароднага крымінальнага суда ў Газе. Дзякуючы кроку Літвы фактычна адчынена працэдура, і кожны, хто захоча, можа зайсці на старонку міжнароднага крымінальнага суду, офіса прокурора, пабачыць, што там ёсць уже сітуацыя ў Беларусі па ініцыятыве Літвы. Там гучыць ужо гэтая справа, і кожны можа перадаваць свае доказы. Ну, мы раім лепш пісаць нам, звяртацца да нас, мы пакіруем да адпаведных праваабарончых арганізацый, каб гэтыя доказы былі адпаведным чынам аформлены. Дарэчы, яшчэ шэраг арганізацый рыхтуе менавіта ў студзені перадачу дадатковага аб'ёма матэрыялу. І гэта вельмі важна. Як сказала мне адзін эксперт, дарэчы, усе эксперты падтрымалі наш падыход з пункту гледжання юрыдычнай ацэнкі сітуацыі, з пункту гледжання падыходу, чаму юрысдыкцыя міжнароднага крымінальнага суда павінна працаваць, чаму гэта разглядаецца як трансгранічнае злачынства, бо для нас сапраўды, будзем шчырымі, менавіта гэта зачэпка з'яўляецца важнай, бо калі Лукашенко не падпісаў статут рымскі, то ў нас няма магчымасці пачынаць справу супраць Лукашэнкі, але з улікам таго, што злачынства трансгранічнае і здзяйсняецца у адносінах беларусаў, тым ліку на тэрыторыі краін Еўрапейскага Саюза, гэта адчыняе нашу магчымасць. Так што усе эксперты на нашым баку, і адзін эксперт сказаў: я сабе не уяўляю,
Я не уяўляю сабе сітуацыю, што прокурор міжнароднага крымінальнага суда пасля атрымання такога стосу доказаў зробіць іншую выснову, чым выснову аб тым, каб запытаць пра ордэр на арышт для Лукашэнкі. Зараз сённяшняя сітуацыя, сённяшняя справа, яна знаходзіцца ў сітуацыі папярэдняга расследавання сітуацыі. Вось так это гучыць, прабачце за таўталогію, папярэдняе расследаванне сітуацыі. Гэта азначае, што можна перадаваць доказы, назапашваць гэтыя доказы, аналізаваць доказы, які будзе рабіць прокурор. Краіны могуць да гэтага далучацца. Пасля 10, мы думаем, 5-6 месяцаў аналізу мы разлічваем, што 10 гэта ў красавіку. Прокурор можа прыняць рашэнне о перадачы гэтай справы, о пачатку расследавання гэтай справы і о перадачы яе ў папярэднюю палату папярэдняй вытворчасці нумар 1. І я тут падкрэслю, вельмі важна азначыць, чаму нумар 1, палата папярэдняй вытворчасці крымінальнага суда. І вось тады ён просіць аб выдачы ордера на арышт. І ад гэтага ўжо працуюць магчымыя тэрміны. Нема працэсуальна, вы ведаеце, калі я вучыўся на юрыдычным факультэце, юрысты мяне зразумеюць, там ёсць працэсуальныя тэрміны акрэсленыя, да? У Беларусі, конечно, заканадаўства няма, але у большасці краінаў ёсць дакладна, колькі часу трэба там на следства, на разгляд справы і гэтак далей. Тут няма нейкіх канкрэтных тэрмінаў, але практыка паказвае, што гэта ўсё прыспешылася. Раней гэта былі гады, а зараз гэта ўжо месяцы. Калі прокурор звярнуўся ў палату папярэдняй вытворчасці з запытам на ордэр для Пуціна і для Львовай Біловай, гэта разглядалася 5 месяцаў. Калі па Натаньяху і Хамас, не будзем ацэньваць палітычна гэтую справу, мы глядзім пункт гледжання юрыдычна-працэсуальны, то гэта было, здаецца, 7,5 месяцаў. Па Шайгу гэта было таксама 5 месяцаў. Так што ад красавіка вось наступаюць гэты чарговы тэрмін на прыняцце рашэння палатай папярэдняй вытворчасці нумар 1 аб выдачы ордэра на арышт. Чаму нумар 1? Таму што менавіта гэтая палата зараз расследуе справу па прэзідэнту М'янмы. І мы маем з вами ўжо вельмі добры прэцэдэнт, калі прокурор міжнароднага крымінальнага суда Хан звярнуўся з просьбай аб выдачы ордера на арышт прэзідэнту М'янмы. А М'янма займалася чым? Яна займалася дэпартацыяй насельніцтва М'янмы ў Бангладеш. Раней нам скептыкі казалі, ну глядзіце, гэта так доўга ідзе, М'янма, Бангладеш, вось разглядаецца, невядома, ці будзе, не будзе з гэтага. Але прокурор ацэніў, што ёсць падставы распачаць следства, і трэба, і ён распачаў следства, і трэба выдаць ордер на арышт. І мы разлічваем, што тут няма як бы 100% роўнасці ў гэтых справаў, але сам па сабе прэцэдэнт ужо існуе. І мы разлічваем на тое, што таксама спрацуе па Беларусі. Чым больш краін далучыцца, калі далучыцца Польша, Латвія, кожная краіна, член міжнароднага крымінальнага суду, гэта можа быць з Афрыкі, з Лацінскай Амерыкі, хто заўгодна, тым хутчэй гэта ўсё будзе разглядацца, тым больш матывацыі ў прокурора рабіць гэта хутчэй. І, дарэчы, вельмі важнае пытанне фінансавання, бо бюджэт міжнароднага крымінальнага суда павінен прадугледжваць на расследаванне гэтай справы адмысловыя сродкі. І вось гэта таксама з'яўляецца важным. Вось гэтаму была прысвечана гэта падзея. Яна прагучала, мы атрымалі абсалютна пазітыўную ацэнку, не было ніводнага голаса супраць, усе згодны, што ёсць падставы, ёсць юрыдычная як бы юрыспрудэнцыя, як бы юрыдычна гэта справа можа быць разгледжана, юрысдыкцыя міжнароднага крымінальнага суда працуе. Гэта важна. Ці атрымалася у вас, я разумею, што можа быць там на афіцыйным узроўні падчас вот самого івента, можа быць кулуарна там, ну как бы так, за кубачкам кавы з прокурором перакінуцца. Ну вы бачылі, я думаю, што здымак. Я раблю выгляд, што я не бачыў, ну але можа быць там паціснулі рукі і ўсё. Ну, паціснулі рукі. Вот дыпламат. Ну, не, ёсць, здымак ёсць, як нават відэа ёсць, так што рукі паціснулі. Ўсё ж такі, наколькі вот вы сказалі, што зараз працэсы яны прыспешыліся, але якія магчымыя разлікі ў вас? Вот мы бачым, як хутка выпісалі ордер на Нетаньяху, напрыклад. Я вам толькі што расказаў, але вы чыталі ў тэлефоне. Да, я чытаў. Таму яшчэ раз паўтараю, што зараз ідзе папярэдняе расследаванне сітуацыі.
сітуацыі. Гэта дае магчымасць збіраць доказы і атрымліваць падтрымку іншых краін, якія, дарэчы, не абавязковыя. Нават сам факт таго, што адна краіна звярнулася, уже дастаткова, але каб хутчэй, трэба больш краін. Доказы, і пасля гэтага па практыцы дзесьці красавік, мы так разлічваем, прокурор можа прыняць рашэнне, можа, але не абавязаны, можа прыняць рашэнне аб пачатку расследавання справы. І вось тады ён звяртаецца да палаты папярэдняй вытворчасці міжнароднага крымінальнага суда з просьбай аб выдачы ордера на Лукашенку, напрыклад, на Карпенкова, на тых, хто з'яўляюцца злачынцамі, падазраванымі ў здзяйсненні гэтых злачынстваў супраць чалавечнасці. І вось ад гэтага ўжо плюсуецца тэрмін. Путін, Львова чакалі 5 месяцаў, Натаньяха, Хамас 7,5 і Шайгу 5 месяцаў. Но это уже не гады. Это вельмі важна падкрэсліць, это уже не гады. Ну, да. Шкада, што до 26-го до дня, так бы мовіць, без выбораў. Але я скажу, до дня без выбораў мы вельмі моцна павінны артыкуляваць. На гэтыя без выборы ідзе міжнародны злачынец. Я учора, дарэчы, сказаў гэта на стратэгічным дыалогі са Злучаным Штатам Амерыкі. Я юрыст і разумею, што прысуд павінен уступіць у сілу, калі чалавека можна прызнаць злачынцам. Але ў нас ёсць, я думаю, тут бесспрэчна агульнаграмадская палітычная згода, што Лукашенко бандыт. Ён міжнародны злачынец, які здзейсніў, альбо па яго загаду, а это значит, што ён арганізатар гэтага злачынства, здзейснена шмат злачынстваў супраць беларускага народу, злачынстваў, якія кваліфікуюцца як міжнародныя злачынствы, найбольш цяжкія злачынствы ў свеце. Ён здзейсніў ваеннае злачынства, гэта звязана з незаконным вывазам украінскіх дзяцей. І тут таксама я лічу, што ёсць перспектывы. Шмат чаго залежыць зараз ад украінскага боку, але тут ёсць перспектывы. І ён здзейсніў шмат злачынстваў з пункту гледжання нацыянальнага заканадаўства. Просто мы разумеем, што ў настальным заканадаўстве гэта немагчыма. Хтосьці кажа, ну добра, мы кожны раз падымаем, ну будзе гэты ордер, не будзе. Вось кейс Югаславіі паказвае. Як толькі былі выдадзены ордеры на арышт, адразу паменшылася колькасць злачынстваў. Нават гэта можа паўплываць на сістэму. На самого Лукашенка не факт. Не ведаем. Яго характар гэта цяжка аналізаваць, да? Але можа навакольнае асяроддзе задумывацца больш марнаваць час, больш італьянскую забастоўку пераходзіць, штосьці такое рабіць, каб толькі родныя. А што будуць глядзець родныя? Родныя будуць глядзець па тэлебачанні, як яго бацька ці там дзед, не ведаю хто, сядзіць у горадзе Гага у міжнародным крымінальным судзе, яго судзяць як міжнароднага злачынцу. Хтосьці хоча гэта? Ну падумайце. Мы, дарэчы, на мінулым тыдні праводзілі гэтую адмысловую канферэнцыю, прысвечаную вось досведу Польшчы пераходнага перыяду, да, калі яны пайшлі на гэты транзіт, на змены, круглы стол. У нас няма мэты павесіць кагосьці на слупах, як кажа Лукашенко. Нема і не будзе ніколі. Мы ведаем, што беларусы з беларусам дамовяцца, беларусы з беларусамі дамовяцца. У нас ёсць праблема патэрналісцкай улады. Вось гэтай асобы, персанале Лукашенко. Я ж ведаю чыноўнікаў. Я ведаю, што думае Галоўчынка. Я ведаю, што думае Рыжынкоў. Я ведаю не таму, што я хачу зараз прадаць, што я такі супер палітолог, прагназіст, бо я з імі размаўляў асабіста. І прыватна размаўляў. І сядзелі ў мяне ў кватэры, і ў хаце, і ў рэзідэнцыі пасла. Яны дамоў да мяне прыходзіла. І я ведаю, аб чым мы размаўлялі. І па лесе гулялі, як кажуць. Я ведаю, што яны думаюць пра Лукашенка. Да надакучыў ім. Гэта страх. Это страх, што пануе над імі галава. Як толькі Лукашэнкі няма, пачынаюцца змены. Вось мы павінны мець гэту агульную мэту. Прыбраць Лукашэнку. Дарэчы, у меня была сустрэча з аднім заходнім амбасадарам, ён сказаў, дыктатары заўсёды робяць памылкі. Вось можна думаць пра тое, што ён памрэ хутчэй, чым зробіць памылку. А я перакананы, па-першае, ён зробіць памылку. І нашая мэта павінна быць правакаваць гэтыя памылкі. Мы павінны рабіць усё, каб не здавацца і правакаваць яго на памылкі. А пазней вось будзе вялікая праблема, калі мы будзем не гатовыя, каб скарыстацца вось гэтым момантам, калі ён зробіць гэтую памылку. А ён і абавязкова зробіць. Вот пра гатоўнасць скарыстацца памылкай гэта асобная вялікая тэма, але давайте пакуль завершаючы вось гэтую тэму, можа быць, Гаагі, яна, безумоўна, мы яе будзем закранаць яшчэ пры нашых наступных сустрэчах, але вось гэтая тэма далучэння іншых краінаў. Як вы лічыце, вось ваше меркаванне як дасведчанага дыпламата, чаму ўсё ж таки так павольна гэты працэс рухаецца? Ну, першае, ніхто не чакаў гэтага кроку Літвы. Гэта сапраўды была таямніца. Ведала аб гэтым не шмат людзей і ў Літве. Мы, калі працавалі, мы трымалі падыход канфідэнцыяльнасці, і ўсе з гэтага падыходзілі, і ўсім было нечакана. І нават некаторыя зараз пытаюцца,
Ну, соры, Літва, ну чаму ж вы до нас не прыйшлі, да? Мы б разам гэта зрабілі. Але мы разумеем, што былі рызыкі супрадзення з боку рэжыму. Я скажу так, не буду называць краіны, былі гісторыі апошняга часу, калі нават некаторыя заходнія краіны спрабавалі іншых ініцыятараў спыніць у гэтых дзеяннях. Спыніць проста моцным ціскам, казаць, не рабіце гэта. Гэта дрэнная гісторыя. І я думаю, што таксама і Літва перажывала за гэта. Яна перажывала, што можа быць такі ціск, можа быць тэлефонны званок, які проста змусіць гэта іх не зрабіць. І мы за гэта таксама перажывалі. Мы вельмі перажывалі апошні месяц. Мы вельмі перажывалі, калі Лукашенко публічна сказаў на сваім там гэтым сходзе, што это там было 17 верасня, здаецца, да? 17 верасня. Памяць, калі ён раскрыў, там хочуць мне выдаць. Мы пазней артыкул Рыжынкова, але вельмі дурны, недыпламатычны артыкул. Ён пачаў пагражаць Літве. То есть дыпламат наадварот спрабуе дамовіцца, і ён пачаў пагражаць, думаючы, што такім ціскам ён націснець на Літву. Ну, калісьці я апішу гэту гісторыю больш у дэталях, але я скажу, што у нас была сітуацыя забяспечана да 30-го на некалькі дзён да таго, што адбылося 30 верасня ў горадзе Гага, калі афіцыйна было абвешчана, што Літва перадала гэты рэферал, зварот да прокурора міжнароднага крымінальнага суда. Так што ўжо нават апошні дзень не было сэнсу рабіць. Мы як бы застрахаваліся. Мы купілі страхоўку. Ну, у той па першым моманце, калі вось было аб'яўлена, да, шмат для каго это стала нечаканасцю. Рабілі ўсё вельмі добра ў таямніцы, але ж колькі часу ўжо прайшло? Ну, гэта же цяжкая праца, гэта шмат працы. Я казаў вам, што гэта было і выгаранне, і дэпрэсія, і дэматывацыя, і гэта было і суботы, і нядзелі, і зараз... Я маю на ўвазе, часу прайшло ўжо пасля гэтага. Пасля гэтага, і как-то вот пра далучэнне асабліва... Ну, вы ведаеце, што ў міжнародным праве такія справы не хуткія, і да, добра, што ўжо не гады. Напрыклад, М'янмы справа пачалася разглядацца ў 2018 годзе, але апошнім часам прыспешыла, да. Таму гэта можа доўжыцца, на жаль, доўгі тэрмін. Конечно, я маю на ўвазе краіны не далучаюць. Я кажу, да, таму, конечно, хтосьці кажа так, па-перш, нам трэба вывучыць матэрыялы, якія прадставіла Літва. Па-другое, мы хочам самі зрабіць аналіз свой незалежны, аўтаномны, пасля гэтага прыняць рашэнне. Гэта зараз для нас выклік, да, і гэтым займаюцца ўсе аб'яднаны пераходныя кабінеты, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, матываваць, адвакатаваць краіны, сябры. І нават сёння раніцай была сустрэча адмысловая ў Вільні з шэрагам амбасадараў і з структурамі анаўскімі па гэтаму пытанні. І сёння ў мяне дзень была, і заўтра ў меня будзе на гэты конт сустрэча. Да, я прашу нават дыаспоры, калі ласка, падтрымлівайце, пішыце лісты ў Міністэрства замежных спраў, Міністэрства юстыцыі. Важна, каб Лукашенко быў прыцягнуты да міжнароднай адказнасці за злачынствы супраць нас з вами. Нас з вами. Гэта не суседа тычыцца. Датычыцца ўсіх нас. Большасці беларусаў. Бо ён дайшоў да кожнай сям'і. Праз паціск рукі мы ўжо бачым, да, колькі знаёмых, сяброў, вось побач з намі ён зрабіў гэтае злачынства. Калі людзі вымушаны былі уцякаць з краіны, калі дэпартаваныя яны. Гэта факт дэпартацыі, бо яны вымушаны. Хтосьці з нас хацеў з'язджаць з Беларусі? Зміцер, вы хацелі? Не. Я таксама не хацеў. Нас вымусілі, бо калі сказалі, што ўсё, заўтра ты будзеш сядзець у турме. І гэта дэпартацыя. Гэта прымус пад пагрозай таго, што мы цябе заб'ём у турме, мы будзем катаваць табе ў турме, мы проста цябе затрымаем па беспадстаўных прычынах, па палітычных прычынах. Вось. А зараз, калі мы тут, нам кажуць, пашпарт вам не дадзім, прадоўжыць пашпарт не дадзім, натарыяльную даверанасць вы не зробіце, маёмасць мы вашу арыштавалі, крымінальную справу зрабілі, артыкул выпісалі, тэрмін далі, родных затрымалі, піша КДБ смс-кі, пастаянна там азаронкі і же с ними, група збеглыя, там парнакапытныя, как Карпенкоў любіць. Вось, калі ласка, гэта ўсё злачынствы супраць чалавечнасці. І гэта ўсе радыастанцыі, якія там працуюць, усе гэтыя прапагандысты, яны частка гэтай сістэмы, вось прапагандысцкай, якая здзяйсняе злачынствы супраць чалавечнасці. Яны павінны гэта таксама разумець. Я чуў такі аргумент, што, маўляў, чаму некаторыя краіны не спяшаюцца далучацца, што, маўляў, яны разважаюць, можа ім вярнуць свайго пасла, амбасадара ў Мінск з рознымі мэтамі, там наладзіць стасункі, можа быць, дзеля вызвалення палітвязняў, там і гэтак далей. А як можна накіроўваць амбасадара, калі ты далучыўся? Ну, это мой аргумент да тых, хто кажа у тым ліку эфіра Еўрарадыё, калі кажа, давайте вернем амбасадару. Ну, конечно, калі амбасадар, это і я казаў уже, здаецца, і у вас таксама падчас нашай сустрэчы размовы, калі амбасадар прыязджае ў
Украіны уручае даверчыя лісты Лукашенку, а пасля гэтага краіна скіруе свой рэферал падтрымку да звароту Літвы, каб распачаць справу супраць Лукашэнкі, выдаць ордер на арышт Лукашэнкі, можам уявіць сабе сітуацыю? Не, гэта нереально. Все, гэтая краіна зачыніла гэту гісторыю. Таму накіраванне амбасадараў абсалютна непрымальная гісторыя. Гэта перш. Па-другое, няма на сённяшні момант такіх рухаў ці матываваных праактыўных дыскусій у еўрапейскіх колах дзеля таго, каб накіраваць амбасадару. Нема. Гэта штучна ствараецца прапагандай, якая выкарыстоўвае частку асяроддзя ў замежжы, якая падхаплівае по невядомых мне прычынах, могуць быць розныя прычыны, можа чалавек так думае, а можа стымулюецца, падхопліва і пачынае крычаць: давайте вернем амбасадару, бо гэта выгадна прапагандзе, бо як толькі з'яўляюцца там амбасадары, гэта выключаецца альтэрнатыва, гэта выключаецца альтэрнатыўны інстытут, гэта выключаецца альтэрнатыўны пункт гледжання, гэта значыцца, аднаўляецца ўсё тое, як было раней, а раней як было не будзе 2019 года, не выпусціць Лукашенко ўсіх. Я учора і сказаў амерыканцам таксама падчас стратэгічнага дыалога, я не веру, на жаль, я не веру ў гісторыю, што ён выпусціць беларускіх вайсковых, якія нам дапамагалі з 20-го года, якім ён даў тэрміны там 17 гадоў. Памяці гэты капітан, вядомы хлопец з генеральнага штаба быў, прозвішча яго забыўся. Пазней партызаны беларускія, што ён іх выпусціць? Ну хтосьці ў гэта веры? Не, а мы што, іх пакінем у турмах? Гэта нереалістычны сцэнар. Таму толькі змена рэжыму, змена сістэмы можа прывесці да таго, што мы вызвалім усіх. А ўсё іншае гэта гульня, гэта цыклічнасць, але гэты цыкл уже не паўторыцца на ўзровень 2019 год. Это нереально, бо ён здзейсніў зашмат ужо злачынстваў, ваеннае злачынства, агрэсія, злачынствы супраць чалавечнасці і так далей. А я шчыра скажу, вось, напрыклад, гэта адбудзецца. А ў што мы з вами будзем верыць? Я кажу заходнікам таксама, калі такая дыскусія нават з нашага боку хутчэй ініцыюецца. Нават апошні раз з адным з польскіх дыпламатаў казаў: адкуль вы гэта бярыце? Ну, мы не размаўляем на гэты конт увогуле. Адкуль у вас такая інфармацыя? То есть я кажу, а як нам, беларусам, матывавацца? У што верыць тады? Калі вы зробіце такі крок па прызнанню Лукашэнкі? Ну, правда ж? У што верыць? За што мы вели барацьбу? Таму, калі нават такія думкі ў кагосьці з'яўляюцца заходнікаў, мы павінны вельмі дакладна і востра ім казаць: гэта здрада. Здрада прынцыпаў, пад якімі вы падпісаліся ўсіх вашых міжнародных дакументах. Гэта здрада ў адносінах да нас. Вы будзеце ў нашых вачах здраднікамі. І я гэта гавару шчыра. Ну што, я не маю рацыю? За што церпіць беларускі народ? Што пазней з бандытаў хтосьці дамовіцца і пачне гарбату піць? Все нормально, як бы не было. Даваў загады страляць людзей, катаваць людзей у турмах. Забыліся? Аргумент: дамаўляюцца нават з тэрарыстамі. Дамаўляюцца аб чым? Ну, але тэрарысты што, тады яны, пытанне іх адказнасці не разглядаецца? Ну, гэта можа быць, як кажуць, кароткатэрміновае рашэнне, да, такое хуткае, аператыўнае рашэнне, але сістэмна гэта не павінна ўплываць. Мы, калі вядзем вайну, мы ставім якую мэту? Перамагчы ў вайне. Мы же не ставім мэту, галоўную мэту вызваліць ваеннапалонных. У нас сёння вайна. Умоўна, можем так акрэсліць. Вайна, якую вядзе Лукашенко супраць беларускага грамадства, большасці беларускага грамадства. І не трэба тут расказваць мне гісторыі, што беларусы змяніліся, што ім падабаецца Лукашенко. Ніхто не хоча жыць пад пастаянным прэсінгам. Не хоча і не будзе. Гэта ўзарвецца ў нейкі момант. Мы толькі не ведаем калі. Вось пытанне да нас будзе, ці будзем падрыхтаваць. Так вось, калі ідзе вайна супраць беларускага народу, якую вядзе рэжым Лукашэнкі, патэрналісцкі ён за гэта адказвае і ўзяў сабе паплечнікаў, то для нас галоўнай мэтай з'яўляецца перамагчы ў гэтай вайне. Але это стратэгія. Але мэтай галоўнай павінна быць таксама вызваліць ваеннапалонных. Гэта паралельныя задачы. Але стратэгія перамагчы ў вайне. Бо мы ўсіх ваеннапалонных не вызвалім. Вы думаеце, Украіна вызваліць усіх ваеннапалонных, не перамагчыся ў вайне? Не вызваліць. Перайдзем да стратэгічнага дыялогу. Акурат такі пытанне ад вожыка патрыёта. Я таксама сёння ўразіўся, калі прачытаў гэтую рэакцыю. Стратэгічны дыялог гэтым разам неяк выбухнуў у МЗС Лукашэнкі. Чаго яны так хвалююцца? Мабыць, там нейкія падарункі рэжыму чакаюцца. Ну, вы бачылі гэтую рэакцыю амбасады Беларусі ў Вашынгтоне, здаецца. Ну, вось цікава, дарэчы, што зрабіў Рыжынкоў. Ён даў даручэнне зрабіць рэакцыю пасольству Беларусі ў ЗША. Гэта
гэта выключная сітуацыя, бо пасольствы не робяць пратэсты. Дэмарш можа зрабіць пасол, пайсці ў міністэр замежных спраў краіны па загаду са сталіцы, але гэта робіцца канфідэнцыйна, гэта не робіцца публічна. І гэта выключная гісторыя, таму што тады няма магчымасці камунікаваць для гэтага пасольства или амбасадара з краінай знаходжання. Яго будуць воспрымаць вельмі крытычна. Ён выканаў вельмі дрэнную місію, бо амбасадар, які знаходзіць краіну, заўсёды павінен шукаць нейкія спосабы, каб камунікаваць, каб неяк выбудоўваць адносіны. Вось МЗС можа рабіць дэмаршы, можа рабіць пратэсты, а тут Рыжанкоў даручае гэта зрабіць пасольству ў Вашынгтоне. Значыцца, з аднаго боку ён паказвае альбо непрафесіяналізм, чарговы раз як міністр замежных спраў Лукашэнкі, бо не міністр замежных спраў Беларусі, ён міністр замежных спраў Лукашэнкі. Альбо ён хоча паказаць амерыканцам: ну глядзіце, мы адрэагавалі не на палітычным узроўні самым высокім, мы адрэагавалі ўсё ж таки на тэхнічным узроўні пасольства. Ён падстаўляе пасольства. І так яно там нічога не робіць, і так ніякіх кантактаў няма, вось это дал. Але з іншага боку гэта паказвае, што ім баліць. І я раскажу чаму. Таму што Рыжанкоў разам са мной сядзеў не аднойчы на міжурадавых камісіях, на міжмідаўскіх кансультацыях, міжМЗСаўскіх кансультацыях. Гэта фактычна тое, што адбылося учора-пазаўчора, гэта міжурадавыя перамовы, міжміністэрскія кансультацыі. Так, зразумела, што з боку амерыканцаў быў дзяржаўны дэпартамент і розныя інстытуты дзяржаўныя, міністэрствы, прадстаўнікі іх. З нашага боку былі інстытуты дэмакратычных сіл, ініцыятывы, якія працягваюць змагацца, які робяць усё, каб змяніць сітуацыю ў нашай краіне. Але это выключная сітуацыя, бо ўпершыню ў гісторыі амерыканцы ведуць стратэгічны дыалог не з урадам, які кантралюе тэрыторыю сваёй краіны, а з прадстаўнікамі інстытутаў дэмакратычных, якія вядуць барацьбу за змены на гэтай тэрыторыі. І, конечно, гэта баліць рэжыму. І гэта праходзіць у другі раз. І гэта вельмі змястоўна і на даволі высокім узроўні. Я браў удзел у такіх перамовах дзесяткі раз. І з Польшы, з Францыі, Іспаніі, Партугаліі. Сам падпісваў міжурадавыя пагадненні, камісіі праводзіў, кансультацыі праводзіў. Я ведаю, што гэта такое. І гэта было абсалютна, вось, выглядала так, як размаўляе дзяржава з дзяржавай, урад з урадам, міністэрства з міністэрствам. Гэта так менавіта выглядала. Дарэчы, вось это, дарэчы, вельмі важна, прабачце, гэта паказвае нашу суб'ектнасць, да, знешнепалітычную суб'ектнасць. Калі нас партнёры бачаць як суб'ект, калі б не бачылі як суб'ект, яны бы з намі не праводзілі гэтай перамовы. Яны бачаць наш суб'ект, значыць, яны бачаць знешнепалітычную суб'ектнасць. Зразумела, што для нас жа галоўнае не толькі знешнепалітычная, а перадусім унутрыпалітычная суб'ектнасць. Як гэта дасягнуць? Адзін з элементаў, у тым ліку мець гэту знешнепалітычную суб'ектнасць. І гэта важна на транзітны перыяд. Гэта важна на той сітуацыі, калі Лукашенко зробіць памылку, альбо Лукашенко памрэ, але будуць іншыя нейкія падзеі, калі он у Пакістане, я кажу, умоўным будзе, які будзе сябрам міжнароднага крымінальнага суда, і урадавы квартал будзе заатакаваны паўстанцамі, і ён будзе там заблакаваны. Вось сітуацыі могуць быць розныя, і таму інстытуты прынцыпова важны. Яны важны для таго, каб і Захад бачыць у нас суб'ектнасць. Яе страціць, я лічу, гэта было велічэзнай памылкай. На наступным тыдні аналагічныя перамовы з Еўрапейскай камісіяй, з Еўрапейскім саюзам, да, адбудуцца 11 лістапада. 12 у Еўрапарламенце адбудзецца буйная палітычная канферэнцыя, прысвечаная Беларусі. І гэта будзе абсалютны месседж Рыжанкову. Рыжанкоў, трымай наступны месседж. Пагляджу, якую рэакцыю вы зробіце. Ну, місія ў Брусэлі, хутчэй за ўсё, зробіць публічны прэс-рэліз на весь Еўрапейскі саюз, як яны супраць таго, што ў нас адбываецца 4-й раунд міжміністэрскіх, міжурадавых перамоў цяпер з Еўрапейскай камісіяй. Яшчэ велічэзная палітычная канферэнцыя ў Еўрапейскім парламенце. Вось, так што, ну што, гэта важна. Суб'ектнасць у гэтым кантэксце вельмі важна. Гэта важна, але, ну вот, калі просты чалавек задаць пытанне, а ў практычным сэнсе, вот для беларускага грамадства, ну хаця бы вот той яго часткі, за якое знаходіцца за мяжой. Ну, давайте, адказнасць мы кажам. Учора, да, амерыканцы не з'яўляюцца членамі міжнароднага крымінальнага суда. Яны не могуць падтрымаць зварот Літвы. Але гэта вельмі ўплывовая краіна. І калі ад першага моманта да апошняга моманта гучыць пытанне адказнасці рэжыма, і гэта прапісана ў тым ліку ў выніковым дакуменце, гэта важна. Гэта фактычна мы маем магчымасць, дзякуючы нашай сустрэчы, паставіць канкрэтныя прапановы, не просто бла-бла-бла, расказаць, што мы зрабілі, бо гэта была просьба, і што мы плануем рабіць, і ў чым мы бачым падтрымку США. І мы дамовіліся. Я не буду казаць, пра што мы дамовіліся. Ну вот, на самым цікавым. Ну, прабачце, ну мы жывем у перыяд вайны.
Это не тое, што такія хітрыкі з майго боку, так я штосьці тут таямніцу скажу. Абавязкова раскажам. Ну, трэба зрабіць, праўда же, трэба гэта зрабіць. Я думаю, што это не за гарамі. Спадзяюся, што не за гарамі. Так што вось мы дамаўляемся з імі пра нейкія крокі, што тут яны нас гатовы падтрымаць. І гэта вельмі важна. І гэта не толькі міжнародны крымінальны суд. Ёсць і іншыя магчымасці. І, дарэчы, амерыканцы даволі дакладна кажуць пра адказнасць. Адказнасць і ў кантэксце санкцый як інструмент адказнасці і прымусу змены палітыкі, і ён застаецца актуальным. Да, хтосьці скажа, не памяняў палітыку, але, на жаль, мы знаходзімся ў такой сітуацыі, калі раней гэта працавала больш хутка, і я быў па той бок, можа, не ментальна, але юрыдычна, і я разумею, але сёння зусім іншая сітуацыя, таму трэба вытрымкі, трэба характара, трэба волі, не здавацца кожны дзень. Нельга здавацца, нельга паддавацца рэжыму, нельга паддавацца наратывам прапаганды, якую купляюць некаторыя асобныя людзі з нашага асяроддзя, бо яны единалічнікі, яны не прадстаўляюць інстытуты, але яны выходзяць, ну, дзякуючы вольным медыа, і могуць сказаць сваю думку. Але разумееце, калі такі чалавек кажа, ён кажа толькі ад сябе. Вось у адрозненні Ціханаўская кажа, таму што яна на выбарах была, яна атрымала мільёны галасоў. Латушка кажа, таму што, прабачце, за мяне прагаласавала 2400 беларусаў падчас выбараў у Каэрацыйную раду. Хтосьці скажа, нішто. А для мяне 2400. Гэта маі выбарцы. І я кажу ад іх імя. І яны падтрымалі мою праграму, што Лукашенко павінен быць прыцягнуты да адказнасці, што санкцыі павінны нарошчвацца. Падтрымалі мяне падчас выбараў. Я атрымаў мандат. Я іду з гэтым мандатам. Іншыя могуць сказаць, што іншыя. Трэба было ісці на выбары. Вось я маю легітымнасць ад Ціханаўскай, якая прызначыла мяне ў кабінет. Так што у меня ёсць легітымнасць і ад выбаршчыкаў праз Каэрацыйную раду, і ад Ціханаўскай. І гэта нармальна. Так працуе дэмакратыя. Іншых варыянтаў няма. Можа прыйсці хтосьці ў студыю сказаць, яны дрэнны, я лічу, вось так трэба. Это твой пункт гледжання. Дэмакратыя, калі ласка, але гэта толькі твой пункт гледжання. Давайте на іншую тэму. Вы акурат-таки таксама как бы такі масток перакідывалі. Вот тое, што я шукаў, бо прыйшоў акурат-таки пытанне на гэтую тэму, і трэба было мне знайсці імя прозвішча таго эксперта, на якога спасылаюцца, і таму вас праслухаў, за што вы мяне так упікнулі. Але Марк Эпіскапас, даследчык амерыканскага інстытута адказнага дзяржаўнага кіравання Квінсі і прафесор гісторыі. Веду, мы таксама уже знайшлі на яго даведку. Ну, сярод іншага, умоўна кажучы, падсумоўваючы яго месседж, ён сказаў, ЗША павінны адмовіцца ад змены рэжыму ў Беларусі. І што, маўляў, у амерыканскіх адносінах, беларуска-амерыканскіх, патрабуецца мяккая перазагрузка. І вось пытанне, якое мяне падштурхнула шукаць гэтую цытату і імя гэтага даследчыка амерыканскага. Максім пытаецца, у ЗША гучаць галасы аб тым, што трэба пачаць мяккую перазагрузку з Беларусю. А раней Кавалеўскі пачаў пра такое ж казаць. Тренд, Апейкін увогуле прапануе капітуляцыю. Ваше меркаванне. Ну, дарэчы, з амерыканскіх крыніцаў мистер Эпископос, еще один частый гость мистера Соловьева и других ведущих канала «Россия». Он любит рассказывать русским, чьи СМИ находятся под полным контролем государства, что в США подавляются открытые дебаты, а наша американская экономика лежит в руинах. Это американская крыніца. То есть гэта прапагандыст Кремля, які працуе ў Злучаных Штатах Амерыкі, расказвае, што ў Амерыцы няма дэмакраты, а ў Расіі ёсць дэмакраты, якога запрашае Салаўёў. І зараз мы будзем лічыць, што гэта экспертнае меркаванне, уплывовае меркаванне ў Злучаных Штатах Амерыкі. Для мяне было важным пачуць, што думаюць амерыканскія дыпламаты. І я вам сказаў, што амерыканскія дыпламаты адказнасць гэта працягванне санкцыйнага ціску. Вось гэта пазіцыя на сённяшні дзень амерыканскіх дыпламатаў. Да, я не буду хаваць і не буду лукавіць, што, конечно, пытанне ўзнікае, што будзе, калі пасля інаўгурацыі прэзідэнта Трампа. Шмат зараз ідзе спекуляцый. І мы размаўляем з заходнімі палітыкамі, амбасадарамі, і все кажуць, давайте, можа, чытаем, мы бачым, чаго як бы вядзе прэса, але давайте паглядзім, што будзе канкрэтна рабіць прэзідэнт Трамп. А вось на наступным тыдні прэзідэнт Трамп прыязджае ў Парыж адкрываць Нотр-Дам разам з Макроном. Макрон, мы ведаем, якая пазіцыя ў адносінах да Расіі, у адносінах да падтрымкі Украіны. Ён нават выказваў гатоўнасць адправіць свае войскі. Ён даў згоду на выкарыстанне зброі французскай. Трамп паказвае, што ён хрысціянін. Трамп паказвае, што ён
робіць яшчэ да інаўгурацыі візіт у Европу, у Францыю, у адну з ключавых краінаў у Еўрапейскім Саюзе. Ці не з'яўляецца гэта рэальным крокам? Для мяне гэта больш рэальны крок, чым тое, што пішуць сродкі масавай інфармацыі. Паваць, да, незалежных сродкаў масавай інфармацыі. Там жа вы ж карыстаецеся таксама меркаваннем такіх палітолагаў, як Епіскопас ці іншых, да? Ну, я даверыўся калегам, гэта было інтэрв'ю на Свабодзе, ну і думаю, ну... Да. Ну, вось. Таму это меркаванне. Вось гэта крок. Я лічу, што трэба глядзець на дзеянні, і мы на гэта паглядзім. Зразумела, што той став, той дзяржаўны апарат, які рыхтаваў гэтыя кансультацыі, ён застанецца, бо так працуе сістэма бюракратычная ў ЗША, у Францыі там увогуле дзяржаўныя чыноўнікі так забяспечаны, што іх звольніць практычна немагчыма. Яны застаюцца, але палітычна будуць, конечно, давацца сігналы. Там павінен быць Марк Рубіо дзяржсакратаром. Ён ведае сітуацыю ў Беларусі. У яго был прынцыповы падыход што да падтрымкі дэмакратыі. Пажывем, пабачым. Мы ўсё ж такі спадзяемся, але на гэта мы павінны працаваць з новай адміністрацыяй Трампа, каб яна была нашым саюзнікам у нашай барацьбе да змены ў Беларусі. Што тычыцца выказванняў такіх асоб людзей, якіх вы узгадваеце. Ну, па-першае, мы бачым, што некаторыя асобна поехали у Лондон, Париж, Берлін. І там заводзяцца якія наратывы. Ну, гэта публічна, што давайте сябраваць з Лукашэнкам зноў, што давайте прызначым амбасадараў і давайте здымаць санкцыі. І уяўляеце, вось мы вядзем, і гэта пастаянна, гэта ж з 2020 года пачалося, гэта не тое, што штосьці новае. І вось хтосьці кажа, чаму вы да гэтай пары не дасягнулі нейкай мэты? А таму, што паралельна заўсёды хтосьці ездзіць і кажа, не рабіце гэта, давайте з Лукашенко дамовімся, давайте заставім дзверы адчыненымі, давайте не будзем, прызнаем яго легітымнасць, давайте. І мы, якія кажам, што вось ёсць стратэгія барацьбы і дасягнення той галоўнай мэты, якую мы паставілі, змену ў Беларусь. Мы добіваемся канкрэтных вынікаў. Мы да іх ідзем, як цяжка гэта не было. Хтосьці гатоў пайсці на згоду, дамовіцца, прабачыць Лукашэнку. Хтосьці, як Апейкін кажа, што гісторыя яшчэ рассудзіць, і мы ўсе будзем дзякаваць Лукашэнку. Но яго права паехаць у Беларусі ўжо сёння дзякаваць. Ну, чаму ён не хоча гэта зрабіць? Гэта яго права. Тое, што кажа Апейкін, трэба распусціць інстытуты, гэта абсалютна тое, што кажа Маркаў. Адзін у адзін. Галоўны прапагандыст Марат Сергеевич Марков, міністр інфармацыі, былы кіраўнік ОНТ, і тое самае кажа Апейкін. Ну, адзін у адзін. Ну, супалі меркаванні. Ну, добра. Але мы павінны гэта разумець, што гэта меркаванне прапаганды і асобы чалавека Апейкіна. Ці гэта ключавы наратыў? Для мяне не. Гэта не ўплывае на маю стратэгію барацьбы дзеянняў, канкрэтных дзеянняў. Я ад гэтага не адступлюся. Калі гледачы падтрымліваюць, калі ласка, лайкайце, падтрымайце, ці мы павінны зрабіць тое, што кажа Апейкін, распусціцца і пайсці на каленях да Лукашэнкі і сказаць: ты ж нас ашчаслівіў на 30 гадоў, яшчэ дай нам шчасця, колькі тебе Бог даў жыцця, і жыві ты там, не ведаю, як хочаш, і забівай далей беларусу. Мы выбачаем, што ты нават даваў загады расстрэльваць людзей, катаваць і так далее. Ну, окей, давайте зробім так. Я прапаную тую стратэгію, мы прапануем тую стратэгію, за якую змагаемся, па якой крочым, колькі бы не было іншых галасоў. Ну, ведаеце, як это не дзіўна, я уже казаў вам тут как бы перад эфірам, я адразу по заканчэнні гэтага эфіра с Апейкіным атрымаў на пошту ліст рэакцыю ад Воскресенскага з гэтай нагоды. Я вам працытую. Прапановы Апейкіна аб самароспуску офісаў кабінетаў, да якой ён дадумаўся праз 4,5 гадоў, гэта лагічны і непазбежны прысуд палітычным інфантылам вуснамі палітычнага інфантыла. Ну вось, калі ласка, рэакцыя. Мне учора таксама з адным з нашых палітыкаў была размова наконт таго, што ён кажа: вось давайте пачынаць размаўляць з Лукашэнкам. Я кажу: вы верыце ў тое, што ён з вами будзе размаўляць? Не веру. Так а што значыць, давайте пачынаць размаўляць? Лукашенко ніколі не размаўляў з апазіцыяй. Была, можа, вы лепш нават памятаеце, у 96-м, можа, 95-м штось там нейкая спроба. Все, больш ніколі ён не пойдзе размаўляць з апазіцыяй. Чаму вось Кавалеўскі, Апейкін пастаянна кажуць: нам трэба размаўляць з Лукашэнкам? А можа, ён павінен сказаць, што ён хоча размаўляць з Захадам? Ці ён гэта кажа? Ці ён робіць гэтай крокі? Ніхто лепш за Рыжэнкова і Лукашэнкі не ведае, што трэба зрабіць, каб Захад пачаў гэтыя размовы. Што трэба зрабіць, каб былі накіраваныя амбасадары? А трэба
вызваліць палітзняволеных і перадусім спыніць рэпрэсію ў краіне. І вось пасля гэтага захад будзе размаўляць, правесці дэмакратычныя выбары. Так его увогуле павітаюць у Парыжы, калі яго, конечно, пераберуць, але яго не пераберуць, правильно? Там вось што трэба зрабіць. Чаму некаторыя прадстаўнікі, калі лічаць себя прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў, кажуць: не, давайте мы пачнем з ім размовы. Аб чым з ім размаўляць? Ён не будзе з вами размаўляць. Не будзе. Хто такі Апейкін? Чаму за Апейкіным будзе размаўляць Лукашенко? Ну, дай Боже, можа, пасля гэтага наша эфіру ён запросіць Лукашенко, Апейкіна, яны сустрэнуцца. Ну, яны, ведаеце, яны гуляюць на забыўчывасці заходнікаў, бо, конечно, эліты мяняюцца. І вось эта цыклічнасць, яна заўсёды паўтаралася кожныя 5 гадоў, правда? Кожныя 5 гадоў, але Лукашенко рабіў крокі, здымаліся санкцыі, яны хочуць згуляць зноў-такі на забыўчасці. Зараз іншая сітуацыя. Зараз гэта будзе цягнуцца даўжэй, на жаль. Барацьба будзе больш цяжкай, на жаль. На жаль, будуць нас спрабаваць, конечно, вынішчыць, знішчыць дэмакратычныя інстытуты. Не будзе, можа, такога абсалютнага аб'яднання, як нам бы хацелася, бо яно нерэальна ніколі. Але я лічу, што на кану вельмі шмат. Мы не маем права здацца ў гэтай сітуацыі. У нас агульная пазіцыя большасці. Гэта пазіцыя Ціхановскай, аб'яднанага пераходнага кабінета, у які ўваходзяць розныя інстытуты, таксама розныя ініцыятывы, лепш сказаць так, і каардынацыйнай рады, большасці чальцоў каардынацыйнай рады. У нас ёсць дэмакратычна сфарміраваная большасць. Хтосьці іншым чынам ацаніў іх пазіцыю з пункту гледжання большасці? Як? Чаму не ўдзельнічалі ў выбарах у каардынацыйную раду? Чаму Кавалеўскі зышоў з кабінета, не пайшоў на выбары ў каардынацыйную раду, а зараз кажа, што нам трэба рабіць? Ён, я думаю, правільна был бы, каб пайшоў на выбар у каардынацыйную раду, абраўся, атрымаў бы большасць у каардынацыйнай радзе і пазней артыкуляваў. І вось тады гэта не голас персанальна былога дыпламата, разумнага чалавека, але толькі аднаго чалавека, Кавалеўскага. А тут ёсць сфарміраваныя інстытуты. Ну, я б уже не сказал одного. Там целое агентство еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Ну, я не ведаю, колькі там людзей працуе, не буду гэта ацэньваць. Пытанне, якое мне вас попросили у вас поцікавіцца. Ці пытанне падтрымки ветэранаў і іх сем'яў у выніковым дакуменце стратдыялогу з ЗША ёсць? Гэта пытанне было паднятае падчас стратэгічнага дыялогу і з такой просьбай да амерыканцаў быў зварот накіраваны. Я не гатовы сказаць, ці будзе ў гэтым выніковым дакуменце, але мне падаецца, што гэтае пытанне з'яўляецца адной з прыярытэтаў для Вольгі Зазулінскай, якая з'яўляецца нашым прадстаўніком, якая адказвае за сацыяльную дапамогу. Таму я абяцаю, што яшчэ раз запытаюся яе падчас наступнага паседжання аб'яднанага пераходнага кабінета. Падчас дыялогу з амерыканцамі мы гэтае пытанне падымалі. Справа ў тым, што вот акурат такі, колькі там тыдзень таму у нас у эфіры гэтую тэму абмяркоўвалі. Вось быў сябра каардынацыйнай рады Александр Клачко, які казаў, што ну вот чамусьці для дэмакратычных сілаў тэма добраахвотнікаў, ветэранаў, дапамогі, падтрымкі, яна табу. Наколькі это правда? У музеі вольнай Беларусі, які з'яўляецца праектам народнага антыкрызіснага ўправлення, учора адбылася адмысловая падзея, прысвечаная таму, каб сабраць сродкі для дзяцей загінулых беларускіх добраахвотнікаў. Ну, гэта можна сказаць у нейкім сэнсе наш уклад народнага антыкрызіснага ўправлення. Калі мы кажам пра падтрымку добраахвотніка, это заўсёды было прыярытэтам. Гэта не так. Я, дарэчы, памятаю, беларускага грамадства. Калі стваралася асацыяцыя добраахвотнікаў былых у Польшы, яны прыходзілі да мяне, і мы аказалі нават фінансавую дапамогу з прыватных крыніцаў, бо іншых у нас крыніцаў няма, каб такая асацыяцыя паўстала. Так што пазней я ўжо 4 разы падымаў пытанне легалізацыі беларускіх добраахвотнікаў падчас сустрэчы ў міністэрстве замежных спраў, міністэрства ўнутраных спраў. Заўтра у меня сустрэча з намеснікам міністра ўнутраных спраў Польшы Душчыкам, і гэтае пытанне ўжо ў пісьмовым выглядзе я яму накіраваў. Бо наперададні сустрэчы, каб яна больш вынікова, я сфармуляваў 6 пытанняў разам з камандай, разам з кабінетам, і вось у ліку іх ёсць і пытанне дапамогі беларускім добраахвотнікам. Так што гэта пытанне стаіць. Ну, тое, што мы яе не ставім, гэта неправда. Ставім, але пытанне тое, што другі бок, і ці ў іншых розных краінах як да гэтага ставіцца. Вот я хацеў сказаць, што шмат жа хто з замежных, ну, назовем это партнёраў, яны вельмі так падазрона ставяцца да пытанняў мілітарыстычнага характару.
это ёсць? Ёсць, да, безумоўна, ёсць. Гэта рызыка нацыянальнай бяспекі, і нават калі я памятаю 2022 год, тады у меня быў, дарэчы, Павел Усаў, ён прыйшоў у НАУ і кажа, што нам трэба хутка ставіць пытанне аб стварэнні добраахвотніцкіх падраздзяленняў тут на тэрыторыі Польшы, давайте пісаць ліст у Міністэрства обороны, і я напісаў ліст у Міністэрства обороны Польшы, я не атрымаў адказу. І да гэтай пары не атрымаў, і не атрымаем, хутчэй за ўсё, гэта нерэалістычная гісторыя. То есть яны разглядаюць гэта з пункту гледжання рызыкаў для нацыянальнай бяспекі. Калі арганізуюцца замежныя грамадзяне у нейкую вайсковую адзінку, зразумела, што яны павінны мець нейкае падпарадкаванне вайсковым структурам краіны, якой знаходзіцца, але як бы там не было, гэта дадатковыя рызыкі. Яны не, як бы узважваючы плюсы і мінусы, ставяць на тое, што лепш, каб гэтага не было. Гэта рэальнасць. Я не ведаю, што б я рабіў, будучы прэм'ер-міністрам у гэтай сітуацыі, але яны прымаюць менавіта такое рашэнне. Так, у нас не так шмат часу. Ёсць у мяне 3 пытанні, якія я хацеў бы ўсё ж таки закрануць. Але пра Трампа хацеў расказаць. Да. Цікавую гісторыю. Вось калі я працаваў амбасадарам у Францыі, я памятаю, прыехаў Михаил Мясніковіч з візітам у Парыж. Гэта было 100годдзе завяршэння Першай сусветнай вайны. Афіцыйныя мерапрыемствы па запрашэнні Макрона. Запрасілі, дарэчы, Лукашэнку. Лукашэнка не прыехаў. Дарэчы, яго Яланд запрашаў, ён таксама не прыехаў. Ну, дзіўна, але вось такія былі крокі, спрабавалі яго ўцягнуць у такое палітычнае поле. Калісьці Кваснеўскі яго запрашаў, ён таксама не прыехаў. Як вы думаете, это было яго асабістае рашэнне ці з Крамля нешта там вот стапарнули? Я не ведаю, ён баіцца камунікацыі на такім узроўні з заходнім лідарам. Ён баяўся, што будзе падвергнуты крытыкі і што яму трэба будзе на гэта неяк рэагаваць, а ён эмацыйна можа зарэагаваць некантралюема. Я не ведаю. То есть шмат. Я памятаю, што ў Польшы ён тады не прыехаў, таму што баяўся, што тут дыаспора выйдзе з пратэстам. І гэта было ключавым момантам, чаму накіравалі Навіцкага, тады ён быў старшынёй Савета Рэспублікі, а Лукашенко сам не прыехаў на запрашэнне Кваснеўскага. Так вось, Мясніковіч прыехаў на гэтае мерапрыемства, тады была гісторыя, памятаю, каля трыумфальнай аркі ўсе чакалі Трампа і Пуціна. Ну і пад'язджае картэж Трампа, картэж Пуціна пад'язджае да трыумфальнай аркі, і я разумею, што ідзе інфармацыя пра захову, што Трамп яшчэ не прыехаў. Картэж робіць разварот, хаця ўсе лідары краіны, там шмат, там было каля сотні, да, лідары Украіны ўжо чакалі Пуціна і Трампа, разварочваецца і выязджае з гэтай плошчы. І па плошчы такі, вау, такі выдых. Все зразумелі, што Пуцін не можа зайсці перад апошнім, ён павінен прыйсці апошнім. І пасля таго, як калі прыехаў Трамп, тады з'явіўся Пуцін. Ну, але пра гэта мова. Пазней, калі ўжо ўрачыстасць скончылася, я іду і гляжу, Порошенко ідзе, прэзідэнт Украіны той час, ідзе без аховы і пытаецца ў мяне, скажыце, а где тут аўтобус, які вязуць у Елісейскі палац на прыём да прэзідэнта Макрона? Я сабе уявіў, думаю, калі б Лукашенко прыехаў, это ж яго таксама без аховы бы туды адправілі, бо ахоўнікаў не пускалі, толькі ядзерных краінаў. Я не ведаю, што б там было, ну Лукашенко б ніколі бы не пагадзіўся, каб ён без аховы пайшоў на нейкае мерапрыемства. Ну і там адбылася размова ў Елісейскім палацы Мясніковіча па заданні Лукашэнкі. Размова адбылася з Кушнерам, зяцем Трампа, і з яго жонкаю. І змест размовы яны запрашалі Трампа наведаць Беларусь. І гэта было прамое даручэнне Лукашэнкі скарыстацца вось менавітымі гэтымі сувязі з Навагрудчыны, з беларускай зямлі, каб прыцягнуць Трампа туды, і пазней, памятаеце, прыязджаў Пампео, дзяржсакратар. Так што я перакананы, што гэты канал будзе скарыстаны, калі ўжо не спрабуюць скарыстаць яго ў чарговы раз, камунікацыі з Кушнерам. Кушнер, як мы чулі, прызначаны будзе паслом у Францыі. Дарэчы, трэба не забывацца, што ў Ружанкова сестра родная, якая з'яўляецца грамадзянкай Францыі. Тут таксама. Так што тут будуць працаваць і такія сувязі. Ну вось, давайте да маіх 3 пытанняў. Яны першае будзе звязаны менавіта вот з гэтым выбарчым рытуалам і чаго чакаць па выніку яго. Як вы думаете, ўсё ж таки будуць спробы да, ну, как бы, вот эту сваю, ну, обноўленую нібыта легітымнасць вот перад Трампам памахаць і сказаць, давайте перагортаваць старонку, карацей, налажваць адносіны? Будуць. Я думаю, што хутчэй за ўсё яны могуць зарабіць вялікае вызваленне палітзняволеных. Гэта было бы натуральна і лагічна, калі б яны хацелі бы штосьці атрымаць, бо на сённяшні дзень все ўспрымаюць гэта так, што гэта гульня. Ён вызваляе менш, чым саджае зноў. Сёння мы чыталі, што былы палітзняволены, якой вызвалілі месяц на свабодзе, зноў затрыманы, да? Таму у нас
захадзе на гэта глядзяць вельмі холодна. Яны разумеюць, што гэта просто гульня, гэта такі фарс. Што тычыцца яго спробаў, безумоўна, ён будзе гэта спрабаваць. Пытанне, што мы будзем рабіць і што мы робім. Для нас вельмі важным з'яўляецца абнуліць яго легітымнасць. Абнуленне легітымнасці можна дасягнуць некалькімі спосабамі. Непрызнанне выбараў таго фарса, выбарамі таго фарса, які адбываецца ў Беларусі. І, дарэчы, у канчатковым камуніке, які апублікаваў Дзярждэпартамент Злучаных Штатаў Амерыкі па выніках перамоў, яны называюць so-called elections, і ў двукосці ставяць elections. То есть яны уже называюць, што гэта так называемыя выбары. Гэта фактычна пасыл непрызнання. Яны кажуць, што яны не з'яўляюцца ні свабоднымі, ні чеснымі, not free and fair, выкарыстоўваць такую тэрміналогію. Значыць, мы бачым як бы стаўленне на сённяшні дзень Злучаных Штатаў Амерыкі, і для нас важна, каб гэта не прызналі выбарамі, чтобы ён не аднавіў легітымнасць. Другая абнуленне, магчымасць абнулення яго легітымнасці, гэта ордер на арэшт. Вось гэтага ён баіцца. Бо гэта міжнародны злачынец. Ну хто такі Лукашенко? Ну гэта нават это ж не блізка не Путін. Гэта такі халу, які бегае там вакол яго, да, захоча Путін яго ўзяць кудысьці сабой на перамовы. Вось гэта трэці пункт, які хацеў падняць. То можа возьме. Гэта, рэчы, Фридман добра сказаў, мне здаецца, сёння раніцай у адным з сваіх інтэрв'ю. Так вот, абнуліць праз ордер на арэшт, што ён злачынец. І трэцяе, гэта пытанне перамову па Ўкраіне. І гэта пытанне я, выступаючы ў палітычнай сесіі, сказаў, што для нас вельмі важна, каб за нашай спіной не вырашаўся лёс Беларусі, што Лукашенко не мае права прадстаўляць Беларусь, што ён не будзе выступаць з пункту гледжання інтарэсаў Беларусі, а беларускія інтарэсы гэта дэмакратычная еўрапейская дзяржава. Толькі гэта можа гарантаваць нашу бяспеку. Толькі ліквідацыя рэжыму Лукашэнкі можа гарантаваць нам бяспеку, што мы павінны ўвайсці ў гэты еўрапейскі абшар, бо інакш перспектыва толькі страта незалежнасці, памяншэння суверэнітэту нашай краіны. І вось гэтыя перамовы, яны таксама з'яўляюцца важнымі. Зноў жа такі, Путін можа захацець Лукашэнку мець па свайму баку, як агрэсара падчас гэтых перамоваў. Мы не хочам, каб ён там быў. Я нават кажу, хто заўгодна, але толькі не Лукашенко. Але важна, каб там былі дэмакратычныя сілы. Ну, гэта звышмэта. Хтосьці скажа, ну, гэта нерэальна. Магчыма, так, нерэальна. Ці мы не павінны гэта гаварыць? Павінны, і мы пра гэта кажам. Але, напэўна, наша пазіцыя, наш голас павінен быць там чутны, правда? Ад імя большасці беларускага грамадства. У нас большасць. Не забывайце, нічога не змянілася. У нас абсалютная большасць. Людзей запужалі, катуюць, выбіваюць з галову думкі вольныя, але людзі не змянілі меркаванне. Гэта ўсё трэсне ў адзін момант. Трэсне. Немагчыма так кіраваць краінай, як кіруе сёння Лукашенко. Немагчыма. Гэта разламаецца, разваліцца. Так вось, гэтую большасць мы павінны дабіцца, каб на перамовах была прадстаўлена у тым ліку наша пазіцыя. Каб Беларусь не стала падарункам. І я гэта сказаў амерыканцам. Вось гэта наша засцярога. І мы просім Злучаныя Штаты Амерыкі, каб яны сапраўды сталі гарантам нашай незалежнасці і інтарэсаў большасці, прадэмакратычнай большасці беларускага грамадства. Вось гэта два тэзіса, які ў выснове я завяршыў свой як бы месседж амерыканскому боку. Так, у нас амаль прабачце, што доўга. Все нормально, да, конечно. У нас больше як 1500 гледачоў, і я таму звяртаюся да ўсіх. Подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Павла Латушкі, Народного антыкрызіснага ўправлення, асабліва перад выбарам YouTube канал, калі ласка, запрашаю перад выбарамі у двукосці. Важна, каб мага больш інфармацыі даходзіла да беларусаў. Подписывайтесь. Таму подписывайтеся на YouTube канал Павла Латушкі. Вельмі шмат інфармацыі. Ставьте свае падабайкі, расшэрвайце, ну і не забывайте про YouTube канал Еўрарадыё. Дарэчы, хацеў таксама, карыстаючыся момантам, зрабіць две аб'явы. Калі ёсць у вас такая магчымасць, падтрымайце, калі ласка, калядны збор, які аб'явілі ваяры палка Кастуся Каліноўскага. Яны збіраюць грошы на калядныя падарункі для дзяцей ваяроў, якія загінулі ў вайне з расійскімі акупантамі ва ўкраіне. Падтрымлівайце, спасылачка ёсць у нас. Ну і такая, можа быть, культурніцкая прапанова, навіна. 11 снежня у Беластоку будзе пастаноўка вольных купалаўцаў по кнізе Владимира Орлова «Орден белой мыши». Выдатная постановка. Мы со спадаром Павлом были на прэм'еры ў Варшаве. Так, рекомендуем. Так что, кай ласка, 11 снежня Белосток, набывайте квиточки и завитывайте. Ну а 20 снежня можете завітаць у Кропку, у Вільні. Мы там будем разом с вельмі доброй компанией рабіць презентацию книг про национальную идею и разважать про национальную идею.
Гаспадар Павел, да выбораў, вось вы сказали, глядзіце на нашем YouTube канале. Зараз ну как бы такая неадназначная рэакцыя была выкліканая відэо, якое размясцілі сумленныя людзі наконт того, што вось ідзіце і прагаласуйце супраць усіх. Было такі посыл, что так мы не зразумелі, гэта заклікаюць беларусаў ісці на выборы, браць удзел у выборах, да, прагаласаваць супраць усіх, але ісці. Слухайте, ну а як поставить вот... супраць усіх? Конечно, трэба прыйсці і поставить супраць усіх. Зноў жа таки, што любяць дыктатары? Дыктатары любяць цішыню. Дыктатарам не патрэбна альтэрнатыва, не патрэбна альтэрнатыўны пункт гледжання, не патрэбна дзеянне. Ім трэба, каб усе сядзелі на канапах і глядзелі тэлебачанне, кіно і нічога не рабілі, разумееце? Просто нічога не рабілі. Трэба знішчыць альтэрнатыўныя інстытуты, трэба знішчыць усе ініцыятывы, якія вядуць барацьбу, якія выступаюць за адказ Лукашенка, за санкцыі, за вольныя медыа. Трэба знішчыць вольныя медыа, трэба знішчыць палітызацыю грамадства. Вось што трэба Лукашенку. Ну так давайте сядзець дома. Да, хтось скажа, ну добра, пойдземся, у нас фальсифікуем. Але ўнутр сістэмы мы дамо сігнал, што мы супраць. Яны жа пабачаць, яны падлічаць, яны ўбачаць гэта ў рэальнасці. Калі яны гэтага не пачуюць, не пабачаць, як мы яшчэ можам даказаць, што нас большасць? Ну ніяк. Гэта адзіная магчымасць на сённяшні дзень. Заўтра, можа, будзе магчымасць выйсці на вуліцы мільёнам беларусаў. Але гэта магчыма заўтра. Мы не ведаем, калі гэты момант наступіць. Можа, 27-га, можа, у нас 26 на 27 студзеня. Мы не ведаем гэта, правда? Але сёння для нас гэта адзіная, на жаль, не самое лепшее. Я погоджуся. Я не буду тут гатаваць, что это супер ідэя, классная, такая, вот все павінны так зрабіць. Не, я не кажу, что это супер. Гэта, на жаль, адзіная ідэя зрабіць крок дзеяння. Супраць усіх паставіць. І яны КДБ, выбарчыя камісіі, так званы, аператыўна-аналітычны цэнтр, служба бяспекі Лукашенка, якая паверху ўсіх все кантралюе, дадуць Лукашенку інфармацыю. Будзе там 30 супраць усіх, 40% супраць усіх, 51, і гэта для нас вельмі важна. Гэта важна пазней, калі мы сядзем на супраць тэарэтычна за нейкім сталом, беларусы з беларусамі дабаўляцца, і будзе там сидзець Галоўчынка, будзе сидзець Рыжынкоў, Сергіенка, і яны ввогуле сядуць з намі і скажуць, а хто вы такі? Да вас там так мало, у вас там на выбарах Коордынацыйную раду прагаласавала 6400 чалавек. А калі яны ведаюць, што ўнутры грамадства супраць, яны будуць вымушаны сесці за гэты стол размову. Лукашенко ніколі не сядзе за стол. Гэта таксама трэба забыцца пра гэту гісторыю. Ён не дазволіць нікому, і ніхто не адважыцца сесці за стол пакуль на пасадзе Лукашенко. Але вось калі яго няма, калі ён захрас у Пакістане, вось тады ўзнікае гэтая сітуацыя, разумееце? Таму важна зрабіць гэты крок дзеяння. Ён не ідэальны. Але гэта крок, это дзеянне. Умоўна, нават калі ў цябе ёсць магчымасць как бы прафілоніць, прасачкаваць, не ісці на выбары, заклікаць да байкоту, гэта ўвогуле крымінальная справа, за гэта можна сесці ў турму. Прагаласаваць супраць, гэта не крымінальная справа. Гэта не з'яўляецца крымінальным. Да, Лукашенко можа все што угодно зрабіць, хтось мне скажа, але няма сёння такой артыкулы і няма такой практыкі, не было, да? Байкот гэта ўжо крымінальная справа. Яшчэ раз скажу, цішыня, во што яму патрэбна, што все прайшло лайтова, ціханька, мірненька. Здаецца, абедзве ідэі вызваліць палітвязняў і пасадзіць Лукашенку занадта романтычныя і невыканальныя. Пал Павлович. Не пасадзіць, стоп. Давайте так, я не ідэаліст і не романтык, я прагматык. Я кажу аб тым, што калі ён атрымае ордер на арэшт, гэта вельмі моцны месседж у эліты, што з ім будучыні няма, што ён міжнародны бандыт не з пункту гледжання таго, што мы тут дыскутуем на паважанай радыёстанцыі Еўрарадыё, а з пункту гледжання міжнароднага права. Ён злачынец. І гэта сігнал усім элітам вакол. І яны пачнуць часаць патыліцу, шукаць патыліцу. Што рабіць далей? І ў гэты момант, калісьці, яны будуць прымаць рашэнне, яны будуць думаць, пайсці разам з Лукашэнкам у суд, альбо сесці за стол перамову. І гэта стратэгія, гэта не ключ да вырашэння праблемы, гэта адзін з крокаў. Да людцы добрыя, ну давайте хоць штосьці рабіць. Мы кажам, ціснем санкцыямі, мы кажам, трэба ставіць пытанне аб адказнасці, мы фарміруем інстытуты на транзітны перыяд, мы робім стратэгічныя крокі, закладкі. Ведаеце, як там шпіёны, да? Закладкі робяць. Вось мы робім гэтыя закладкі на будучыню, але я не кажу, што яго заўтра арыштуюць. Але хто ведае? Яшчэ раз скажу, тэхнічная пасадка самалёта, самалёты пад санкцыямі, да? Тэхнічная пасадка Украіны, якая выканае ордер на арышт. Гэта не Путін, выканаюць.
Добра, коротко, сустрэча, да, вот не сустрэча Лукашенко с Путиным, а тыя документы, якія яны подписали, там вось это про... Пишут. Да, про... Завтра. Да. Ну так, про гарантыі бяспекі, про вось гэтае там нейкае выкананне праектаў вот этих вот саюзных дамоваў, этих картаў і гэтак далей. Якія пагрозы вы бачыце ва ўсім гэтым? Ну, па-першае, гэта далейшае акрэсленне тэрыторыі ўплыву. Путін прыязджае сюды, але давайте таксама будзем рэалістамі. Ну, як адзін з заходніх дыпламатаў мне сказаў, ну, паглядзіце, Путін жа з вялікім задавальненнем бы паехаў у Кітай. Ён бы з задавальненнем паехаў бы ў Рым, але туды ён ехаць не можа. Ён едзе ў Беларусь. Гэта ў нейкім сэнсе прыніжэнне самого Пуціна. Ён прыніжаецца, пры ўсёй павазе да нашай дзяржавы, але мы разумеем, пад чым на кантролем знаходіць. Гэта прыніжэнне, яму няма куды паехаць. Вот он едзе ў Мінск. Але гэта акрэсленне, конечно, тэрыторыі ўплыву. Гэта паглыбленне вайсковага саюзу. Гэта тое, што адбывалася ў 2021 годзе, калі падпісвалася ваенная дактрына ў лістападзе, пасля ваенныя вучэнні, пасля агрэсіі на тэрыторыі Украіны. Гэта распісваецца ў таксамым алгарытме. Хутчэй за ўсё гэта прывядзе да вучэнняў вайсковых і стварэння напружанасці на паўночным накірунку для Украіны. Ці Украіна на гэта будзе рэагаваць? Я думаю, што не. Я скажу так, што хутчэй за ўсё она будзе рэагаваць толькі тады, калі амерыканская ці заходняя натаўская выведка скажа, што сапраўды ёсць рызыкі ўварвання з тэрыторыі Беларусі зноў. А пакуль не будзе такой інфармацыі ад выведкі, яны нават рэагаваць на гэтыя вучэнні не будуць. Там будзе тэма таксама ядзернай зброі. Гэта нас непакоіць. На жаль, пра гэта голасна ніхто не кажа. Мы казалі амерыканцам на страт-дыалогу, што ў гэтых дакументах будуць прапісаны таксама тэмы, это заявілі самі рускія, мне здаецца, гаранты гэтага ядзернага парасолька для Беларусі. А это не парасолька, гэта цель. Дарэчы, адзін таксама мне уплывовы чалавек сказаў, што не думайце, што Путін паспее першым. Першым паспее Трамп. І рускія гэта разумеюць. Яны ніколі не адважацца прыміць ядзерную зброю, бо першае гэта зробяць амерыканцы. Тэхнічна, тэхналагічна яны хутчэй, чым рускі. Ну и на завершение, гадзіна мы в эфире, спяшаецца спадар Павел, таму коротко, ўсё ж таки Новы год хутка. Мы дачакаемся справаздачы аб'яднанага пераходнага кабінета перад Коордынацыйнай рады. Так гэта ж пытанне не да мяне, гэта ж пытанне да апазіцыі, якая ставіць гэтае пытанне справаздачы. Я вось толькі што перад вами справаздачыўся. Я адказваю на ўсе пытанні у тым ліку, якія прысылаюць з эфіра. Я за тое, каб справаздачыцца кожнага дня, і кожнага дня стараюся гэта рабіць. Калі апазіцыя гэта хоча, яна дзіўна сабе паводзіць. Яна кажа, трэба, каб была справаздача. Ёсць рэгламент, по гэтаму рэгламенту уносіцца праект пастановы Коордынацыйнай рады са справаздачай, акрэсліваецца тэрмін. Калі мы, большасць, якая зараз падтрымлівае кабінет, і, дарэчы, уже кабінет, члены кабінета атрымалі падтрымку Коордынацыйнай рады, бо яны праходзілі праз слухання, і пра ўсе гэтыя слухання прайшлі, усе чальцы кабінета, здаецца ж усе, да? Усе абсалютна. Так што мы фактычна будуем гэтую дэмакратыю. Вось калі мы як больше скажем, не, мы не хочам, ну тады это да нас пытанне. А што то вы так хаваеце? Таму я думаю, што гэта пытанне да апазіцыі. Яны пра гэта голасна крычалі, штосьці не крычаць. А таму што ручкамі трэба зрабіць. Трэба ўзяць аловак альбо камп'ютар і напісаць. Нават гэтага не хапае рэсурсаў. Гаварыць можна. Сколькі заўгодна. Дзякуй вялікі. Заўсёды прыемна размаўляць і слухаць, і справаздачы выслухоўваць. Тым не менш, трэба развітвацца. Дзякуй вялікі Павлу Латушку. Яшчэ раз нагадываю, подписывайтеся найперш на YouTube канал Павла Латушкі, ну і на ўсе астатнія сацыяльныя сеткі, як яго, так і НАУ, так і АПК, каб не пропусціць усе цікавыя навіны, інфармацыю, ну і, можа быць, высновы, якімі дзеліцца з усімі намі Павел Латушка. А каб не пропусціць яго наступны візіт у студыю Еўрарадыё, ён нас папрыкае заўсёды, што рэдка запрашаем, таму запрашаем. Можем ввогуле зладзіць з вами такія рэгулярныя сустрэчы, але дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, я таксама прапаную подписываться на канал Еўрарадыё. Уся каманда Народнае антыкрызіснае управлення подписана на Еўрарадыё. Рабіце як мы. Чаго і вам, да. Будь как і Народнае антыкрызіснае управлення. Да сустрэчы. До сустрэчы.